Тёмачка, не круціся, калі ласка. Да просто моцы няма больш сядзець, як помнік. Ты хочаш, каб партрэт атрымаўся? Хачу. Сядзі і цярпі. О, прывітанне, сябры! У нас тут маляўніча-фантазійны вечар. Нестор, ну колькі можна так без руху сядзець? У мяне вунь, лапы зацяклі. І спаць хочацца. Так, ну ўсё гатова. Глядзі, Тёма. Опа! А гэта хто? Ты хіба не падобны? О, Ніколечкі, тут нейкі колобок намаляваны, я не такі. А калі у люстэрка паглядзець? Так, і тут нехта шчакасты і круглы. А ты не думаеш, што гэта ты? Я? Жартуеш? Ніколечкі. Некая неправильная у тебя люстэрка, показывай абы што. Звычайная люстэрка. А вось і не. Дрэнная і партрэт, і люстэрка. У мяне з-за іх настрой сапсаваўся. Усё, я пайшоў. Тёма, ты куды? За новым вобразам. Ой. Дзіўны нейкі пакрыўдзіўся сам на сябе. Прывітанне. Ого! А хто гэта такі да нас завітаў? Дазвольце адрэкамендавацца, робот Тёма. О, прыемна пазнаёміцца. У нас таксама Тёма есть, толькі ён не робот, а просто янотик. Быў яночек, а зараз роботам стаў, яму такі вобраз болей падабаецца. А што вы умееце, робот Тёма? Усё. Роботы на тое і створаны, каб чалавеку дапамагаць. Загадвайце. Добра, так, чаго ж я хачу? А зможаш прынесці мне кубачак кавы? Будзе зроблена. Я хутенька. Няўжо ў мяне ў калыханцы з'явіўся памочнік. Так, а ці не напісаць мне яго партрэт? Так. Калі ласка, кава з малаком. Частуйся. Дзякуй, робот Тёма, вялікі дзякуй. Так, ух ты. Смакота, кава, ды яшчэ з малаком. Робот Тёма, а ты не хочаш разам са мной пачаставацца кавай ці гарбатай? Я? А, прабач, калі ласка, я зусім забыў, што ў асноўным роботы частуюцца толькі машынным маслам. Не частуемся, а заправляемся. Машинного масла не хочется. А ты, Нестор, что яшчэ загадваешь? Робот Тёма, будь ласкавы, прыбяры, калі ласка, у пакоі, посуд памый і, што яшчэ, пыл вытры, а то мои сябры ўсё раскідалі. Ага, я зараз. Ой! Што такое? Нешта у настройках сапсавалася. Пэўна, збой праграмы. Прыйдзецца перазагружацца, я пайшоў. Робот Тёма, вы куды? Я ж казаў, на перазагрузку. А як жа цацкі посуд? Эх, ну вось, рана абрадаваўся, што ў мяне з'явіўся дапамагаты ў калыханцы. Працягну пісаць партрэт. Кому моя дапамога патрэбная? Добрый вечер. А вы хто такі? Дазвольце адрэкамендавацца. Спайдермен Тёма. Ух ты, Спайдермен, вельмі прыемна пазнаёміцца. А у нас у калыханцы ўжо ёсць два Тёмы. Тёма янотик і робот Тёма. Вось, ядзі. Значыць, я буду трэці. Мне гэты вобраз болей падыходзіць. Што вы кажаце, Тёма Спайдермен? Кажу, што буду абараняць цябе, Нестор. Абараняць? Ад каго? Ад усялякіх непрыемнасцяў пачну сачыць, каб нічога дрэннага з табой не здарылася. А што са мной з Несторам можа здарыцца? Ну, напрыклад, калі раптам нехта ў калыханцы краны не закрые і потоп пачнецца, Тёма Спайдермен цябе папярэдзіць, і ты паспееш аварыйную брыгаду выклікаць. Вось. А, зразумела. Ці які шкоднік захоча ў калыханку ноччу пракрасціся, а я
тут как тут. Не хвалюйся, спи спокойно. Так ты ночью спать не будешь? Ну, конечно, на конт ночи я перегнул. А что ты кажешь? Кажу, что до твоей аховы приступил. А, добра, а я тады працягну маляванне. Намалюю портрет Спайдермена. Во! Так, у нас там робот. Там Поважаний Спайдермен, ты можешь не маячить туди-сюди, як маятник? Не могу, я на варчі знаходжуся, повинен територію оглядати. Ну, постойте крышечку, коли ласка. Ай, На ну месце. добре, ну одну хвилину постою, не болей. Дякую, вялікі. Вось гэта іншая справа. Ёсць. Портрет Спайдермена готовы. Вось, глядзі, які ты прыгожы. Ой, нібы наш адважны герой заснуў. Эй, паважаны Спайдермен, прачніся. Фу, не чуе. А калі так? Ой, што гэта? Што гэта? Гэта землятрус! Землятрус! Ратуйте! А дитя землятрус! Ой, який землятрус? А, допоможите! Да я пожартовал! Тёмочка, ты где? Ой, ты тут, я тут! О, Тёмочка, привітання! Слухай, а ти випадково не сустрел там робота і Спайдермена? Просто їх так само Тёмами кличуть. О, не, нікого там няма. Гэта жаль, канешне. Просто я ім хацеў падарыць вось гэтыя партрэты, вось гэты і вось гэты. Прыгожыя, правда? Слухай, Нестор, а на што нам у калыханцы яшчэ некалькі цёмаў? Як на што? Робот Тёма мне будзе дапамагаць, а Спайдермен абараняць. Усё гэта і я ночик цёма рабіць буду. О, а мой партрэт даволі сімпатычны. Вядома. Толькі шчокі крыху за зіму ад'еў. Ну нічога, мы з табой з Зарадкай пазаймаемся і адразу ў форму прыйдзеш. Дамовіліся. А зараз мультик? Дамовіліся. Тёма янотик, Тёма робот і Тёма Спайдермен. Ты здагадаўся? Ну, вядома, здагадаўся. Ой, глядзім. Глядзім. Эх, ну а зараз, паважаныя сябры, усім спаць. Добрай ночы. І цікавых прыгод у снах. Бывайце маленькія. Теплый день отплывает за